Добрый день Я Гна Совы, вітаю вас у працкай студыі сбода безгаштакова. Сёння мы будзем гаварыць пра тое, калі беларусы перамагаюць так і ці азначае перамога далейшую перспектыву, а таксама хто забірае, хто адбірае перамогу беларусаў. Такім чынам паслядах бітвы падворшай і да сучасных параззаў і перамогаў мы пройдзеўся мастаком іколам купавам адным з арганізатарам святкавання 500годдзя бітую падворчай ён на скайpe сувязі з менску іта гаспадар Мкола. З маім калегам вячеславам ракіцкім аўтарам двух кнігаў беларускай атланнты да і 100 адрасоў свабоды можна сказаць таким знакамітым стваральнікам беларускіх мітаў вячеславам ракіцкім іпутата В верхховного Са 12 склікання Сергеем Навумчыкам. Мы ужывым эфиры. Міколай, моё першае пытанне да вас, калі беларусы перамагаюць? Ну, яны перамагаюць тады, калі іх шмат, это ў першую чаргу, нават колькасная колькасць мае значэнне. Тады, калі яны разумныя, калі яны разумна сябе паводзяць і э, ну, выбар у іх правільны, Вось гэта тычыцца і выбору. Гэта тычыцца і тактыкі барацьбы барацьбы на полі і узмаганні за школу.дзі чалавек нічога не даб'ецца. гэта немагчыма. І гэта э, усведамленне э, сябе менавіта э, народам, менавіта нацыі.а ну, такая, Казі... такая формула перамогі ад мастакамі колыкупавы вячаславў,аякая перамога мае стаць мітам варта стать міта по-перша хочу сказать что про вельмі правильную постановку ваше пытання тому что ніводная нация нівод один народ не можа існаваць калі ён не мает свайго міта того вялікая прыгожая міта які кансулідуе нациюю які клічае до да наступных здзяйснення э, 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 і э, зараз я як раз и откажу на ваше гэтае пытанне гэта ты э, міты якія могуць увайсці ў свяду народа і штурхнуть іх далей я для себя вызначаю у беларускай гісторыі 5 падзеяў 5 перамогуў там ш міт безумоўна звязаны з перамогай якія вельмі варта металігізаваць якія павінны ўвайсці ў свядомасць людзей для того кап пенной стал нацыі гэта натуральна битва подворж э, пачнем с Грунвальда это грунвальская биттва бітва подворшай паўстанник кастуся каліновска утварэнне БнР і нарэшце бНф в першых гадоў свайго існавання а, Я думаю, што гэта завяршаецца момантам раскола бНF, Але гэта ўсе 5 падзей, якія мелі перамогі якія мелі выразныя перамоги зразумела Пмога над крыжакамі Пмога над маскоўскім войскам гэта фантастычнае змаганне кастуся каліоўска спроба утварэння беларускаарусй дзяржавы і існаванне БНР і нарэшце БНФ які перамог і камуністаў які і аддрадзіў незалежную Беларусь вось гэта пяць падзеяў які по Паколькі нацыя сёдні шё, яшчэ недафармаваная з майго гледзяшча, хутчэй гэта Беларусь краін насельніцтва, не нацыі, то гэта тыя міты, тыя перамогі, якія вам павінны стаць мітамі і ўвайсці ў свядомасць людзей для каннсультлідацыі. Сргей вы былі удзельнікам, пралі ўдзелу адной з перамогў, пра якія зараз гаварыў Вяшаслав ракіцкі, Пра якіх умовах беларусы перамагаюць. Ну па-перша я крыху паспрачаўся б з шаноным міколым купавам у тым моманце калі ён сказаў што беларусы перамагаюць найперш калі іх шмат ну якраз такі вось бітва падорша показала што беларусы могуць перамагчы нават калі іх меншасць нават у батальным сэнсе ваенна-батальным сэнсе але не толькі як раз таки перамагчы беларусы, Вот як не дзіўна, гэта тая нацыя, якая можа перамагчы меншасцю. Вяжыслав прыгадаў адраджэнне незалежнасці, аднаўленне незалежнасці это 91 год. У ну, нас было 30 чалавек Дпутата Верховного савета яшчэ некалькі тысяч стаялі на плошчы перад домом Мрада. Гэта ў прынцыпе меншасць, калі нават браць адзін ск гэта меншасць. Паглі вось да, умацаваць перамогу. Ка перамогу умацаваць тут сапраўды э, ну патрэбна э, нейкая народная воля і э, патрэбная большасць Нельга пастаянна ўвесь час перамагаць малымі сіламі. Дакладней перамагчым можна, але вось утрымаць перамогу, тут уже павінна подключацца нацыя. калі я кажу нацю я маю на увазе цэлую ну, сукупнасць і нацыянальную эліту і ввогуле самыя шырокія слоі насельніцтва. калі гэтага няма, Тады просто перамога застаецца толькі міт ну, якраз хацела перайсці да гэтай тэмы ці заўсёды перамога азначае далейшую перспектыву другая сусветная вайна савецкі союз союзнікамі перамог але пераможаная рысстовская нямецчына раскаялася пакаялася пачала будаваць дэмакратычная рынкавую дзяжаву а ў белару у Б беларус якая была ў складзе савецкага союза ў той час на нельга сказать что вельмі моцна перама перамагла беларускааская нация пасля перамоги у другой сусветнай войне Василь быка казаў что перамогу у нас адабраўтан пад армекола кто адбирае перамогі у беларусаў ну я думаю что перамоги адбирае той хто мацнейший альбо хітрйши вот и это таксама супя мацнейший хитрэйши а перабагаюць не мацнейшие не хиітрйши ну а Канечна, вот на полі, у тым ліку і аршанскім і на іншых пабаявішчах, вельмі шмат прыкладаў, калі нашы войскі перамагалі менавіта малымі сіламі. Вот, і гэта ўжо умельства вайсковая і вывучка рыцарская і тактыка кіраўніка камандзіра. Вот, але ну, што ж вы хоце? 80 тысяч было войска ä, з боку ворога то конечно яны ўзялі смоленск это вот один з прыкладаў і потом ужо было вельмі цяжка адабраць забраць назад вот это той прыклад калі ну можна сказаць вот гэта думка на мае права на жыццё слав ці заўсёды перамога мае далейшую перспектыву і чаму так атрымліваецца что часам і даволі част у беларускай гісторыі не атрымлівае разумееце тут пытанне можна яшчэ крыху вярнуцца і чаму беларусы перамагають для того каб зразумець чаму яны прайграваць разумеце калі мы их паглядзім на ты нешматлікія перамоги якія Беларусь мела ў с своейй гісторыі то мы яшчэ заўважым что у У, у кожнай гэтай перамогі быў выразны лідар, былі лідары, быў лідар БНФ, былі лідары БНР, быў лідар Кастусь Каліноўскі, быў Канстанцін Каст... Астроўскі гэтак далей. Беларусь беларусы нация недафармаваная я яшчэ раз падкреню мы тут уже один раз гаварылі что гэтаеларусь краіна хутчэй насельніцтва чым нацыі і калі з'яўляецца караызматычны моцны лідар з вельмі яркай ідэяй і калі ўжо даведзеныя да адчают да пэўнай ступені скажем кіпенні беларусы тады яны стаюць на бой скажем і а, перамагаюць і вось паколькі калі мы говорим уже пра больш блізкі час то паколькі на, э, гэта краіна не на не нация насельніцтва то вельмі лёгка у таких людзей не згуртаваных необ'яднаных высокой нацыянальной ідэі адабраць перамогу вельмі лёгка прапагандыстам авантуррысам у палітыцыі і гэтак далей і пропа так лёгка манипуляваваць свядомасю і пасутнасці з'яўляюцца лю якія не адбіраюць якія крыху забіраюць а беларусы вельмі лёгка здаюць я б нават сказал бы там что беларусы самі у сябе адбіраюць перамогу ад адсутнасці вось гэтай вось нацыянальнай свядомасці і тады вельмі лёгка і перамогу у той же другой у усёсветнай вайне вельмі лёгка вы разумееце яе забралі войнана нібыта адбылася перамога але вы паглядзіце за адно боку перамагліфашызм а з другого боку у народаў у Цэнтральнай усходняй Еўропі аказаліся пад наступным моцным уплывам ідэалігічным, эканамічным, палітычным ігадк далей рассеі нацыі спыніліся напэўны момант нас у сваім развіцці і сталі адзіным нейкім сацыялістычным лягерам Таму што з'явіліся гэтый ідэолігі зусім э, іншыя э, ідэолігі прапагандысты якія выкарысталі гэтую перамогу вельмі лёгкая эту перамогу выкраса таму і на ваше пытанне што не заўсёды перамога азначае прагрэс вельмі дорава калі гэтую перамогу металізуюць выпыняеце як Франция далёка не самая гераічная краіна ў другой сусветнайвойне на ўсё лето швяткуе перамогу ў войне, ў і ў першй усясветнай вайне, в другой усясветнай вайне і такім чынам падымае нацыянальны дух патрыятызм і гэтак далей. Але у той жа час тыя ж вот, пераможца у той вайне аказаліся ў зусім іншым ярме, А перамаглі фашзм і аказались у страшнейшым камуністычным палое. Таму мальну пуляваць прапагандыст лёгка прысвоіць не забраць вучэй перамогу. а свой далуччыць для сваіх дом этомэтаўраз тых людзей якія не даюць больш плаом пакалёню забыць пра ранейшыя перамоги Ось я працитую владимира нікляевая недавно напісаў фейсбуку пра пяцігоддзя перамоги войска выкл над войскам княства мосскоўскага про Пішшаважнае для ўсё еўрапейскай гісторыі даты, але не для беларускай Дакладней не для сённяшняй рэжымнай гісторыі у галоўны музе якой выдзеленая асобная зала да Алекс александра лукашынкі нават куточку не знайшлося для Констанціна Астрожскага. Ці вы згодныя са славам, что перамогу беларусаў забіюцца самі беларусы? Не зусім. Вот Вячеслав сказаў, што Францыявесь год святку перамогу адзначае перамогу дада ім яна азначае перамогу свабоды пасля 45 -го года у францыі усталявалася зрэшты до да гэтага была усталявалася умасавалася свабода і дэмакратыя беларусы под лукашанкам таксама практычна штогод что-нибудь звязаное з другой сусветнай з вялікай чыны як это называется святкуюць толькі гэта свята акупацыі бо на вызвалішуюся ад э, нацыянал фашысскага рэ режиму Беларусь апынулася ў камуністычна-фашысскім рэ режиме і э, я бачу абсалютна не выпадковай вот гэта вот педаліраванне святкавання это святкаванне канечная безумоўна акупацыі святкаванне перамогі камуністаў. Ржым лукукашэнкаўскай па сутнасці гэта рэжым савецкай далогі, рэжым камуністычны. І бы так, тут все зразумела, гэта з аднаго боку, З другога боку пра тое, чаму няма ўзгада кастроскага і ў падручніках і скажем, зараз па тэлебачанню па дзяржаўным гэтага недзе вельмі проста. І тут якраз я думаю, адказ адзін з адказаў на пытанне, хто адбірае ў нас перамогу. Лукашанкаўскі рэжым наскрозь прарасійскі пра- маскоўскі. Пра і калі мы прыгадаем Васяляваземір Шбыкава ягоную фразу, што якую вы працатавалі, то перамогу ў нас адараў С сталін. Дык быков між іншым сказаў і ў нас і у іншых дык адабра яе Крэль. Э, Быко бы, конечно меў на увазе менавіта Маскву І паглядзіце на цікавую законамернасць. Беларусы перамагалі тады у сялікім разе апошнія стагоддзі, Ка Маква, калі, калі рассія была аслабленая, гэта тварэнне БнР. Гэта 9'1 год. Як толькі расіяя была слабая, як толькі яна была немола, як толькі яна так ну, гатовая была распацца, тут жа беларусы выкарыстоўвалі гэты момант і э, перамагалі потым адбывалася тое што мы бачылі скажем4 годзе калі адбыўся пра імперскі рэванш праз прыход лукашэнкі тое ж самоее мы бачылі цяпер і тут просто я ўжо так, выкажу абсолютно с своеё прыватна падкрэс это маё прыватна меркаванне абсолютно прыватна меркаванне я лічу маё такое меркаванне что у інтарэсах беларусі і каб расійская федэрацыя ў яе імперскім варыянце падкрэслівую не існавала значна было лепш каб гэта была не Раійскай федерацыі як моцная імперыя а скажам 5-10-15 дзяржаў дэмакратычных якія б займаліся самі сабой, б дай бог каб яны жылі заможна шчасліва, каб мы з імі гандлявалі але не былі вот пад боком гэтай імперской Москвы якая пастаянна на нас сціснула і з якой мы пастаянна воевалі з пераменным поспехам Спадар Микола я хаце вас запытаться а можа для таких народаў для так таких нацый як беларускае не так важныя военные перамоги бо воюеш Роія як бы не самый лепшы спосаб перамагаць Мо для нас важныя маральныя перамоги Мачыма спартовые нават перамоги Як вы мякуеце. Ну Я думаю, што і тое і другое, Таму што канешне, вайсковыя перамогі яны ж таксама ну, не, не, не выпадак так сказаць, унікальны. А гэта сведчанне пра вельмі ўдалыя кіраанні войскам. І падрыхтаванасць войска у 1514 годзе шляхецкае войска великка княство літоўска было на высокім узроўні. Але, канешне, духоўна- маральныя перамогі яны можа быць яшчэ і вышэй за вайсковыя. Таму што мы ведаем, што ўжо ў гэты час скарына рыхтаваў сваю біблію, ён працаваў над перакладам бібліі над тым як это цяпер у нас кампутары вся эта тэхніка это можна вельмі хутка зрабіць а там это годами дзегоддзямі рабілася і конечно ішла падрыхтоўка першая статута вКл вот гэта тыя перамоги якія прыйшлі пасля аршанскай бітвы пасля перамоги падворшай и І што вельмі важна от, зазначыць мы, мы ведаем, што у гэты час Беларусь велик кня Стальтоўска перажывала свой узлёт залаты век і гэты век звязваюць выключна с культурой. Это правільна так яно і было. Гэта кніга друкавання, гэта горадабудаванне, это замкі, гарады, музыка, мастацтва ў рэшце рэшт. Вот, мы можем гаварыць і пра эту картину, якая ў варшаве знаходзіцца бітва Паоршай. Але калі б не было перамогі вайссковы, то я не ўпэўнены, што гэта ўсё магло быць. Таму трэба ўсё раз... это разглядаць у сукупнасці. Это не падзельна это целлае Вот векелар... тут нав же хацеў ці вам ці запярэжыцьці дада не як раз таки не запярэся вот працягнуць тое э, что вы сказали вы прыгадалі спорт і э, мы ведаем што пасля акупацыі э, краінамі варшавскай даоў наперш конечно э, савецкім союзам э, чакаславаччыну у 8 годзе адбыўся в, в хокейны матч паміж сборнай э, чхославаччыны і ссР І тады чагославаччына у вельмі цяжкім матчы э, савецкі саюз перамагла І гэтая перамога, якая ў прынцыпе так у ну, спартовым расклазе можа не зусім была істотна, але яна сапраўды была важнейшай падзеяй для чэшскай нацыі гэта ёсць між іншым у падручніках э, па чэшскай гісторыі. І э, вот той выпадак, калі спарттовай перамогі важны, і тут э, якраз вот гэта элемент важна. Таму, скаж для мяне вялікія спартовкі, вялікія спартсмены, гэта найперш ну Александра Герасеменія, якая. Э, там неваж что она взяла срэбраны медаль а не залаты там колькі на там метраў прыплыва это забудецца праз тры гады яе пераб'юсь але вот тое што она выступиліла за белл чырвонабеласця гэта сапраўды гісторы застанецца Вячеслав, вы не адную дыскусію праграме безга такого провялі якраз вось на гэтую тэму але давайте я за вострым якраз на перамогі якія перамоги акрамя Які вайсковых вельмі важны вельмі ну, патна-першае по хочу сказаць усё ж раз вы паўтараеете слова вайсковай крыху пра вайсковай перамогі швед що не змянімшы крыху і Сённяшняя вайсковая перамога у сучасным свеце, асабліва ў Еўропі яна ўжо не можа быць па вялікім рахунку перамогай, Таму што Еўропа дамовілася жыць мірна, э, захоўваць э, э, свае межы, не парушаць чужыя тэрыторыі. і сёння любая перамога у вайне тых людзей, якія хочуць захапіць іншыя тэрыторыі. Уже не могуць быць перамогі і прагрэсу і перспектыве не дадуць нацыі я маю на ўвазе адкрыта кажу рассею акс аннексія рыму Гэта тая перамога якая хутчэй за ўсё мне падаецца ці я хацеў бы гэта веруць будзе пачаткам канца то расійскай імперыі якая подняводзіла ад одну шостую зямнога э, зямной кулі вот что тычыцца спартовых перамог Мне здаецца что яны надзвычай важные таксама як важны Мне вельмі крыўна, што сёння Беларусь не мае перамогу ў мастацтве, вялікіх у кіно, у тэатры і гэтак далей. Я радуюся кожнай беларускай перамозе, э, потому што пры ўсім тым гена канцалідуе нацыю. Іншая справа, э, хто, за, як выкарыстоўвае гэта, Але нават у момант тады, калі на, нацыя па сутнасці сёння шукае, можа уже і не шукае але спрабуе шукаць сябе важна нават тая кансалідацыя вакол спартовнай пер, спартовой перамогі Ну а калі яшчэ спартовец перадмагае пад тым сімвалы якімі нам вельмі дарагія то гэта ўвогуле вельмім много значыць дарэчы учора ў лююксембургу беларуская каманда у футболе гуляла з люксембургом у адборачным чэмпіянаце і беларускія заўзятары разгарнули на стадыёне вялікую харугву у памяць пра на аршанскую бітву там былі бел-чырвооны белыя сцягі гэта яшчэ дадае больш і і кансалідуе нацыю і звяртаю увагу на некансультуе народ ці насельніцтва а яшчэ і уплывае на развіццё і на нацыянальальные пачуцці вельмі важно сёння для беларусаў гуртавання і э, вакол нейкага міталь вакол любой перамогі якая па, якая дазваляе дазволіла б насельніцтву крыху наближиться до нацыі і у гэтым сэнсе я вельмі устешшана что э, нацыянальна арыентаваная э, эліта беларуская восьось так шануе аршанскую бітву а потому что гэта той міт які сапраўды можа дадать аб'яднаць нацию а не раз'яднаць я скажем як той же дзень незалежнасці трэця ліпе які па сутнасці не мае ніяка дачыннне до незалежнасці беларусі а простокола мы уже завершаем нашу перадачу это маленькую рымарочку хотела б зрабіць напердадні наша гутарки звярну увагу что на крапавіскім поле не было ніводнага лідера а азацыйнай партииты але гэта просто у якасці такога фону на якім адбывалася гэта святкаванне і тогого фону якім мы живем и пра што быкал калі яшчэ быўжы вы казаў что вось мало перамогал у беларусі з гэтым звязана та, тая ситуацияацыя з дэмакраты якую мы маем Б беларусі падармікола не апошнее пытанне откажите калі ласка коротко кого вы лішаце пераможцам якую а особу одну ці дзве назовите у нашей гісторыі такности у ітат э, гэта э, відавочная асоба это астрожскі это кастусь каінновскі нягледзячы на тое што э, с таким вынікам але э, не толькі ён а яго паплешнікі іхныя паплешнікі яны перамагалі у нероўнай бітве С вы назвали пераможцамі з беларускай гісторыі сучаснасці некалькі касцюшка Каляскі пазняк і я скажу что калі мы гаворым пра міты можа бытьць нам лепш не ўжываць гэта вызначэнне міты а ужываць сынбаль і сапраўды мы мусім зразумець что бясконца малымі сіламі, Там адзін чалавек,кановскі, ці хто іншы, якіябітыць так, не былі героі, яны не могуць перамагаць. Павінна быць канцылідацыя нацыі, павінна ўступаць у гульню, замацоўваць гэтую перамогу самыя шырокія колы. І канешне, толькі дэмакратычным чынам чаму навучыла нас гісторыя по апошнярастагоддзя. Вясяслав. Um, Зноў жа, не толькі вайсковыя перамогі важныя для кансалідацыі нацыі, для стварэння яе прывабна мітуг гэтай нацыі, скарына Каліновскі ячеслав Ракінскі аўтар кні дзвю кнігаў Б беларускай атлантыда і 100 адрасоў свабоды Мікола Ккупава мастак адзін з арганізатараў святкавання бітвы падворшай і Сергей Навумчыкат Веровного савету 12 склікання і яган на соусі у сабодзе безгаальшчыкаў Мы абмяркоўвалі калі беларусы перамагаюць і хто адбірае перамогу і як не даць яе адабраць Пабачымся пра тыдзень сяго найлепшага.